Всім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, вы без мяне справіцеся? З чым? Ну, добраранак без мяне весці зможаце? Вядома, зможам. Кася і Вара разам могуць усё. Лесик, а куды ты от нас собраўся? Скарб шукаць. Які такі скарб? Спадзяюся, што каштоўны. І карта скарба у цябе ёсць? Ёсць. Прабачце, дзяўчынкі, не хачу час губляць. Я пабег. Стаять! Вярніся зараз жа. Кася, не спыняй мяне. Пакуль усе падрабязнасці не раскажаш, нікуды цябе не пусцім. А я не хачу усе сакрэты выдаваць. Куды, Вара, лаві яго? Гэта не так проста, Лесик вельмі шустры. Сябры, калі ён да вас прыбяжыць, калі ласка, затрымайце яго. А то прыдумаў сакрэтамі з намі не дзяліцца. Ну, Лесик. Варачка, мы павінны яго затрымаць і самі першымі скарб знайсці. Я не ведаю, я ніколі скарб не шукала. Я таксама. А вы, сябры, шукалі? Тады трэба сабраць вялікую каманду і адправіцца ў захапляльнае падарожжа разам. А хто ведае, што ў такі паход трэба ўзяць? Нашы маленькія разумнікі, адкажыце, што абавязкова трэба ўзяць з сабой у паход? Толькі паход у нас незвычайны, а з пошукам скарба. Якія розныя ў нас адказы. Многія гледачы гавораць, што абавязкова трэба перакус узяць. Правільна. Пацілкавацца падчас адказнага задання – добрая справа. О, яшчэ карту. І компас. Кася, дзе наш компас? Думаю, што яго Лесік узяў. Лічыш, мы без компаса не абыдземся? Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, падумайце, якімі спосабамі можна яшчэ знайсці бакі свету без компаса. А мы пакуль паглядзім мультфільм. Сябры, давайте подумаем, як знайсці любую дарогу без карты. Што можа быць нашым прыродным навігатарам? Калі на небе ясна відна зоркі, трэба знайсці самую яскравую. Я ведаю, гэта будзе палярная зорка. І калі стаяць да яе тварыкам, мы будзем глядзець на поўнач. А за спінай абавязкова будзе поўдзень. А яшчэ можна уважліва паглядзець на дрэвы. З аднаго боку галінкі будуць больш пышныя і доўгія. І як вы лічыце, які гэта будзе бок свету? Многія нашы гледачы цудоўна ведаюць. Больш пышныя галінкі заўсёды на поўдні. А яшчэ можна паглядзець на пні. Вядома, калі яны не вельмі снегам занесены. Мох часцей за ўсё будзе з паўночнага боку. Ён быццам коўдрай ахутвае пень. Дзяўчынкі, я вырашыў вас дапамагаць узяць. Аднаму не справіцца. Хочаш, каб мы пабылі тваімі компасамі? Не, компас у мяне ёсць. А вось чысціць дарожкі ад снегу мне аднаму доўга прыйдзецца. Чысціць дарожкі? Вось яшчэ прыдумаў. Кася, ну як яшчэ скарб знайсці? Скарб жа пад снегам знаходзіцца. Пра снег я неяк не падумала. Давай лепш дачакаемся вясны. Можа, тады скарб пад нагамі сам ляжаць будзе. Варачка, а ты са мной? Ну, мне таксама не вельмі падабаецца рыдлёўкай снег чысціць. Лепш я з Касей да вясны пачакаю. Тады як хочаце. Сядзіце тут і адлігі чакайце, а я пайшоў. А мы і не сядзім без справы. Так, у нас вельмі адказная ранішняя справа. Мы будзем разам з гледачамі мультфільм глядзець. Ой, ратуйце, ратуйце. Лесік, ты скарб знайшоў? Ці скарб цябе напужаў? Не ведаю, скарб гэта быў ці не, але нехта напужаў. І хто гэта мог быць? Можа, ты медведзяня разбудзіў? Яны ж усю зіму пад снегам спяць. Не, дакладна гэта быў не мядзведь. А хто тады? Можа, нашы гледачы дапамогуць? Сябры, адкажыце, якія яшчэ звяры кладуцца ў зімовую спячку? Хто? Вожыкі? Нашы гледачы цудоўна ведаюць, што вожыкі адпраўляюцца ў спячку. Вожыкі яшчэ восенню робяць сабе ўтульныя норкі, скручваюцца клубочкамі і спяць так да самай вясны. Я уяўляю, колькі яны цікавых сноў паспяваюць пабачыць.
О, а яшчэ нашы гледачы падказваюць, што ў зімовую спячку адпраўляюцца барсукі. Толькі яны падчас адлігі могуць выходзіць са сваёй схованкі, а пасля зноў кладуцца і працягваюць сон. Лесік, дык каго ты сустрэў? Медведзяня, вожыка ці барсука? Гэта былі не яны. Хто тады? Можа, дамавы? А што ён у нашым двары рабіў? У двары? Ну так, скарб у двары. Тады дамавы таксама скарб шукаў. Адкуль ён пра яго ведае? А можа, ён сам нешта схаваў пад снегам і цяпер забірае? Тады і карта скарбаў належыць яму. Сябры, падкажыце, як вы лічыце, які скарб можа быць схаваны ў нашым двары? Хаця б дайце нам падказку. Назавіце першую літару. А я ўсё ж такі пайду і праверу, што там схавана пад снегам. А пакуль вы думаеце, мы паглядзім мультфільм. А ведаеце, што за скарб я знайшоў? Што? У нашым двары пасяліўся цецярук. Ого! Гэта даволі смелая птушка. Яна не баецца ні спёкі, ні снегу. І спіць цецярук у вялікай гурбе снегу. Значыць, гэта не дамавы па двары хадзіў, а птушка. Менавіта так, а яшчэ ў цецярука цудоўны слых. Ледзьве ён пачуе крокі, адразу выпырхвае са снегу. Лесік, а што за карта ў цябе была? Напэўна, цецярук сцежку да свайго дома зрабіў і карту намаляваў, каб мы да яго ў госці прыходзілі. А я яе за скарб палічыў. Трэба які-небудзь пачастунак для нашага новага суседа прынесці. Толькі трэба не напужаць яго і не прыносіць нічога салодкага ці салёнага. Птушкі сочаць за сваёй фігурай і не ядуць салодкія крошкі. Памятайце гэта, калі будзеце пачастункі для птушачак у кармушкі падкладаць. І калі вы пачалі ім падсыпаць крупы ці семачак, трэба рабіць гэта кожны дзень. Нават калі надвор'е не вельмі і выходзіць з дому не хочацца. Проста птушкі прывыкаюць частавацца ў кармушцы і будуць вельмі сумаваць, калі ў прызначаны час не знойдуць там пачастунка. Ой, зараз мы адправімся на заняткі, а па дарозе пакладзём ласунак у кармушку. Цудоўная ідэя. Добрага вам дня. І новых адкрыццяў. Не забывайцеся, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся У нашым добраранку! Будзе весела, як сёння!